1,5 тысячы гродзенскіх школьнікаў убачаць другія еўрапейскія гульні. Старт галоўнай спартыўнай падзеі года будзе дадзены ў Мінску ўжо заўтра, 21 чэрвеня. Усяго падтрымаць на трыбунах беларускіх, а ў прыватнасці прынёманскіх спартсменаў, у сталіцу Беларусі накіруюцца па самых сціплых падліках некалькі тысяч гродзенскіх балельшчыкаў, у тым ліку і самых юных. Па Гродзенскай вобласці ўжо рэалізавана амаль 10 тысяч квіткоў. У ліку самых запатрабаваных відаў спорту ў жыхароў рэгіёна аказаліся лёгкая атлетыка, бокс, спартыўная і мастацкая гімнастыка. Пабалець за спартсменаў на другіх еўрапейскіх гульняў такі шанс будуць мець і гродзенскія школьнікі. Не осталось без внимания у нас и большое спортивное мероприятие, которое проходит в столице. Порядка 1500 ребят со своими педагогами посетят в качестве болельщиков спортивные соревнования в рамках вторых европейских игр. Многие из них отдыхают в оздоровительных лагерях, но, тем не менее, посетят и поболеют за наших спортсменов. Для тых, хто не зможа падтрымаць спартсменаў на сталічных трыбунах, у нашым абласным цэнтры на плошчы Савецкай падрыхтавана фан-зона. Тут балельшчыкаў чакаюць якасныя спартыўныя трансляцыі і забаўляльныя праграмы. Асаблівасці рэгіёна і краіны будуць прадстаўлены нацыянальнымі стравамі. Для дзяцей падрыхтаваны інтэрактыўныя пляцоўкі і атракцыёны. Іх устанаўленне пачалося. Тут жа можна набыць і сувенірную прадукцыю. Афіцыйнае адкрыццё фан-зоны адбудзецца 21 чэрвеня ў дзень старту мультыспартыўнага форуму. Адначасова яна зможа прыняць да 500 чалавек. Як паведамілі ў аддзеле спорту і турызму гарвыканкама, зона балельшчыкаў будзе працаваць 17 гадзін і да завяршэння дзённых трансляцый. У дні цырымоніі адкрыцця і закрыцця другіх еўрапейскіх гульняў гараджаны гасцей горада над Нёманам чакаюць у фан-зоне з 17 гадзін да 12:30 ночы.